Вітаю вас, мои сябры! З вами канал «Казки на канапе». Сёння продолжим знакомство с книгами, прыгодніцкімі, гістарычнымі такими книгами беларускага пісьменніка Олега Грушецкага. Сёння я вас познаёмлю яшчэ з двумя книжками. Пакуль што будем весці размову про другую книгу, якая называется «Рыцар Янка и каралеўна Мілана. Каралеўству патрэбны героі». Для тых, хто ў минулы раз, можа, не пачуў, я інфармацыю напомню. Гэта кніжка выйшла ў выдавецтве «4 чвэрці», але ўжо ў 2022 годзе. До конца летніх канікулаў заставалася зусім мала часу, але Янка і Мілана паспелі яшчэ раз наведаць каралеўства Сварга. У адзін з летніх дзён, калі дзядуля пайшоў у краму, каб набыць электралямпачку для каморы той же самай, дзе ўсе такія адбываюцца падзеі чароўныя, дзеці ўбачылі, што ён зноў не закрыў яе на ключ. І, канешне ж, завіталі ў каморку, де прыкмецілі там яшчэ вужа, які усімі сіламі падаваў ім знакі, паказваў нешта, што Янку і Мілану чакаюць у каралеўстве Сварга. І дзеці зноў, праз чароўнае люстэрка, ступілі разам з вужом у залюстрэчча. Ад яго ж, ад гэтага вужа, дзеці даведаліся, што за тыя 7 гадоў, якія прайшлі з моманту іх вяртання ў наш свет. Гэта, канешне, 7 гадоў па мерках жыхароў каралеўства Сварга, а на самой справе усе гэтыя падзеі адбываюцца на працягу аднаго лета, летніх канікул. Многа чаго адбылося ў каралеўстве за гэты час. Яго, на жаль, захапіў яшчэ больш магутны і злы вядзьмак Семаргал, які мог пераўтварацца ў ваўка з крыламі сокала. Гэты страшны пярэварацень захапіў у палон караля Мацея, былога рыцара, якога жыхары каралеўства абралі на гэты пост пасля перамогі над Волхам. Мудры пугач быў вельмі рады новай сустрэчы з Янкам і Міланай, якім выпалі новыя выпрабаванні. Па-першае, патрэбна было вызваліць з турэмных мураў караля Мацея, а па-другое, згуртаваць вакол сябе жыхароў каралеўства, каб аб'явіць вайну Семаргалу. Разам са сваімі паплечнікамі Янка і Мілана распрацавалі план, як лепш за ўсё гэта зрабіць. Добры быў план, а я скажу трошкі зрабіць такое адступленне і сказаць вам, што вельмі цікава ў гэтай кніжцы чытаць аб тых падзеях, якія разгортваюцца вакол нашых герояў. І мяне вельмі асабіста ўразіла апісанне рыцарскага турніру, які ладзіўся у палацы Семаргала, у якім маглі прымаць удзел усе годныя рыцары гэтага каралеўства. І давялося прыняць удзел рыцару Рыгору, які належаў да боку паўстанцаў. Аўтар, паважаны Олег Леонидович, з вялікім веданнем тэмы апісвае гэтыя падзеі. І гэта не выпадкова, лічу я так, бо ў свой час ён быў удзельнікам першага беларускамоўнага летняга лагеру Грунвальд. А вы ж ведаеце, ты, хто пастарэйшы, можа, з вас, што у Новаградку, в нашым беларускім горадзе, зараз не ведаю, а ў свой час, гадоў 10-15 таму, ладзіліся рыцарскія турніры. І я аднойчы мела такі гонар глядзець на гэта відовішча. Вельмі захапляльна. Я зачытаю вам урывак тых падзей, якія адбываліся перад рашаючай бітвай з Семаргалам за волю, але перш зраблю невялічкае адступленне. Справа ў тым, што паўстанцы захапілі ў палон сына і дачку караля Семаргала. Падчас, калі яны ехалі ў багатай карэце, пры добрай
ахове на вось гэты самы турнір бацькава каралеўства, бо жылі яны ў іншым месцы. Дык вось каралеўна Рэгла і каралевіч Сен-Мур, так звалі дачку і сына караля-ведзьмака, на здзіўленне пасябравалі з Янкай і Міланай, пакуль знаходзіліся ў стане паўстанцаў, у лагеры паўстанцаў. Але хачу адзначыць, што іх там ніхто не крыўдаваў, на іх там ніхто не пагражаў лішыць жыцця іх. Яны вельмі там добра сябе пачувалі. І аб гэтым, канешне, аб тым, што дзеці знаходзяцца ў лагеры паўстанцаў, каралю Семаргалу паведамілі і прапанавалі яму вырашыць усе гэтыя справы ў сумленнай бітве. Так вось я вам зараз зачытаю маленькі урывак пра гэту бітву, як яна адбывалася. І вось настаў рашучы момант. Два вялікія войскі паўсталі адзін насупраць аднаго. Цяжка было нават сказаць, колькі ваяроў выставілі абодва бакі. Перад пачаткам бою на цэнтр поля з'ехаліся Семаргал і Янка, каб правесці апошнія перамовы. Незвычайнага каня Семаргала было бачна здалёк, ды і не конь то быў увогуле, іншаму б зрабілася не па сабе, толькі ад аднаго яго выгляду. Вялізны цёмна-шэры воўк памерам з добрага коня. Па баках яго былі размашыстыя сакаліныя крылы, а грыва яго час ад часу займалася агнём. Было нават цяжка зразумець, як агонь не апаляе вершніка. Янка і Семаргал накіравалі сваіх коней насустрач адзін аднаму. Было відаць, як па слядах ад капытоў семаргалаўскага скакуна чарнела ды загаралася трава. Глядзелася даволі жахліва. Папраўдзе, гэта і на Янку не магло не паўплываць. Такой істоты ён яшчэ ніколі ў жыцці не бачыў. Але ён не даваў страху вырвацца вонкі і імкнуўся нічым не выдаць сваёй трывогі. Выхавана ён саступіў старэйшаму слова. «Перад тым, як пачаць перамовы, мне трэба ведаць, што з маімі дзецьмі», – сказаў Семаргал. «Мы сказалі пра гэта вам у лісце. Нам шкада, што так атрымалася. Яшчэ раз асабіста і ад усіх нас прашу прабачэння за гэты выпадак. З каралевічамі ўсё ў парадку. Мы гатовы іх адпусціць. Мы трымаем сваё слова», – так адказаў Янка. І падаў знак рукой. Група пярэдніх вершнікаў расступілася, і Семаргал убачыў сваіх дзяцей. Яны выехалі на поле і няспешна паскакалі ў бок бацькі. Ён ветліва усміхнуўся ім, кіўнуў, каб рухаліся далей, у бок яго войска. «Мяркую, гэта пытанне вырашана?» – спытаў Янка. У адказ Семаргал згадзіўся. «Ваша сям'я зноў разам, і каб пазбегнуць бессэнсоўнага кровапраліцця, мы прапануем вам вярнуцца разам у сваё роднае каралеўства, а гэтае пакінуць тым, каму яно належыць па праве». «Вы мне пагражаеце?» – насупіўся Семаргал. Суровы настрой гаспадара перадаўся яго скакуну. Той занерваваўся, ударыў капытам па зямлі, ажно іскры паляцелі. Незадаволена чмыхнуў, і з яго ноздраў вырваліся воблакі дыму. Янку здалося, што на імгненне нават бліснулі язычкі агню. Усё гэта напалохала яго коня, і той трохі падаўся ў бок і нервова заматляў галавой. Але Янка ўпэўнена ўзяў яго за павады і супакоіў. «У маіх словах не было пагрозы», – без сполоху цвёрда адказаў Янка. «Але толькі народ, які нарадзіўся на гэтай зямлі, вырас на ёй, гатовы бараніць яе нават цаною свайго жыцця. Толькі ён мае права на яе. А вось я лічу, правы ў таго, хто мацнейшы, і тут мацнейшы я. Мае войскі раскідаюць ваш, так бы мовіць, народ хутчэй, чым вы паспееце памятацца і сцяміць, на якое глупства вы надумаліся. Наш народ будзе змагацца за сваю зямлю. Вашы ваяры змагаюцца за грошы.
таму і біцца да перамогі больш жадання будзе ў нас. На адным жаданні далёка не дойдзеш. Што ж, давядзецца мне вас правучыць, сказаў Семаргал і павярнуў свайго скакуна, прышпорыўшы яго. Страшэнная істота расправіла свае шырокія крылы, узмахнула імі і ўзняла вершніка над зямлёй. А Янка пусціў коня галопам у напрамку да свайго войска і, выхапіўшы меч з ножнаў, узмахнуў ім над галавой і гучна скамандаваў: «Рыхтавацца да бою!» Па войску разнесліся радасныя баявыя воклічы, воіны былі напагатове. Усе прагнулі сысціся з ворагам і біцца да канца. Янка праскакаў перад войскам, аглядаючы шыхты, затым спыніўся і звярнуўся да паўстанцаў. «Вы прыйшлі змагацца за сваю волю, за зямлю бацькоў, каб адстаяць свой родны край. І сёння тут вы гэта зробіце для сябе, для сваіх нашчадкаў, каб хадзіць вольнымі па зямлі з высока паднятай галавой. Тым, хто сёння застанецца ляжаць у гэтым полі, скажу так: той, хто памірае за радзіму, не памрэ ніколі. Вы будзеце жыць вечна ў памяці народа, жыць у сэрцах тых, за чые жыцці і шчасце вы змагаліся, не шкадуючы сваіх галоў». Ну, вось пасля такога прызыву, канешне, былі такія падзеі, змагаліся, і цяжкая была такая перамога. Але напрыканцы ўсё завяршылася добра, і я вам зачытаю, што ж было ў канцы гэтай кніжкі. Нарэшце ўсё было скончана. Каралеўства ўратаванае, кароль вызвалены, а тыран не толькі сышоў, але цяпер і дапаможа ў аднаўленні гэтага каралеўства. Хаця дастаткова было проста даць волю народу працаваць на сваёй зямлі і не адбіраць у яго апошні хлеб, а ён і сам пабудуе сваё шчасце. Янка з Міланай і на гэты раз далі рады цяжкой задачы. Падавалася, цяпер яны могуць спакойна вяртацца дадому. Але ў гэты раз нешта іх быццам трымала. Тут было так прыгожа у гэтым каралеўстве. Іх паважалі, кожны быў ім рады і шчыра удзячны. Але ўсё гэта было не тое. Іх утрымлівала тое, што яны здабылі сяброў. І хоць не было адкрытых заляцанняў, але Янку прыцягвала рэгла сваёй шчырасцю і дабрынёй. А рэглу прываблівала ў Янку тое, што ён быў не па гадах мудры і мэтанакіраваны. У ім адчувалася ўнутраная высакароднасць, шляхетнасць. А Мілане спадабаўся Сен-Мур сваёй смеласцю і рашучасцю, уменнем адстойваць свае перакананні. А яму прыйшлася да спадобы яе прыгажосць. Апроч таго, яна вылучалася добрым выхаваннем, была разумнай, а таксама была цікавым суразмоўцам. Кароль Мацей трыумфальна вярнуўся ў замак, быў зладжаны пышны баль. І на гэты раз усе цешыліся шчыра і ад душы. І на тым балі былі і Янка з Міланай, і каралевічы, і ўсе іх сябры, Пугач, браты Вернігара і Вернідуб, вайскаводцы і многія іншыя. Быў там і Семаргал, якога спрабавалі ўсё ж прабачыць. Святкавала каралеўства, бо нарэшце наступіў мір і спакой. Ну, вось так завяршаецца гэта кніжка. І, канешне, летнія вакацыі гэтыя Янка з Міланай дакладна запамятаюць на ўсё жыццё. А ці вернуцца яны калі ў гэта каралеўства, ніхто не ведае. Ну, можа, яшчэ і адбудзецца. Вось так заканчваецца другая кніга трылогіі пра Янку і Мілану. І сёння ж я вам яшчэ хачу паказаць трэцюю кніжку «Рыцар Янка і каралеўна Мілана. Агонь і лёд». Яна не менш цікавая, хачу я вам сказаць. І тут ужо дзеянне адбываецца падчас зімовых вакацый Янкі і Міланы. Яны зноў прыязджаюць у вёску да бабулі і дзядулі на калядныя святы. А вы ж ведаеце, што падчас каляд адбываюцца самыя неверагодныя чарадзействы. І пагуляўшы, пакалядаваўшы, атрымаўшы падарункі, Янка з Міланай усё ж не стрымаліся, каб не заглянуць у дзедаву каморку і адправіцца ў іншы партал.
І адправіліся яны зараз у каралеўства Сварга, але прабывалі яны яшчэ і ў каралеўстве Вагорыя. А ў гэтым каралеўстве Вагорыя каралём стаў сын таго Семаргала Сен-Мур і правіла каралева Рэгла. Але і тут не ўсё ў парадку. І ў гэтым каралеўстве узніклі нейкія, скажем так, праблемы. Справа ў тым, што гэтыя землі гэтага каралеўства захацела захапіць магутная вядзьмарка Маразанна. І зноў на дапамогу сваім сябрам прыходзіць Янка і Мілана. Адарвацца ад чытання этой кніжкі, хачу я вам сказаць, немагчыма. Я яе праглынула, скажем так, наколькі гэта было магчыма ў маім узросце. Я вельмі бачу, што і па гэтай кніжцы «Агонь і лёд», і па іншых кнігах аўтара, мне здаецца, будзе калісьці знят фільм, таму што настолькі яно цікава, настолькі захапляльна, што глядзець і слухаць гэта, і чытаць, канешне, гэта вельмі, вельмі добра. А я вам хачу толькі пачытаць апошнюю староначку кнігі «Агонь і лёд», якая называецца «Усё таксама адбылося добра. Слава героям, слава каралю, слава пераможцам». Паўсюль раздаваліся ўсцешаныя воклічы. Іх сустракалі з сапраўдным трыумфам, асабліва Янку з Міланай, которые ізноў усіх выратавалі і дапамаглі здабыць перамогу. Надыходзіў світанак, наставаў новы дзень, а з ім і новыя надзеі, новыя чаканні. Нарэшце мясцовых жыхароў з'явілася вера ў будучыню, вера, што наперадзе іх чакае нешта лепшае, светлае, і дзякавалі яны гэтым найперш нашым юным героям. Наступным вечарам, пасля добрага адпачынку, быў баль у гонар перамогі да самага ранку. Шмат добрых слоў гучала ў адрас рыцара Янкі і каралеўны Міланы. Сен-Мур настолькі быў у захапленні ад геройскага ўчынку дзяўчыны, што ў пэўны момант нават не вытрымаў і прызнаўся: «Ох, я палічыў бы за вялікі гонар, калі б шляхетная асоба з такім вялікім і смелым сэрцам пагадзілася б стаць маёй каралевай». «Дзякую вам, такая хвала цешыць, толькі мне пакуль і думаць рана пра такое», – адказала Мілана. Кароль не пярэчыў, ды і прагучала з яго вуснаў гэта хутчэй менавіта як камплімент, але Янка не ўтрымаўся ды ціха пажартаваў: «Ну ўсё, не бываць мне братам каралевы», што ў яго сястры выклікала толькі усмешку. Што ж, варажба на каляды з саломінкамі лічы не падманула. Чым не багаты жаніх насамрэч. Але і добрае калі-небудзь ды заканчваецца. Як бы тут не было файна, як бы іх тут не цанілі ды любілі, а трэба было вяртацца дадому. Нават у герою ёсць бацькі, родныя, якія іх чакаюць. Развітвацца заўсёды сумна, асабліва, калі так шмат разам перажытага і пройдзенага. Звяртацца так далёка пешшу, стомленым апошнімі падзеямі. Ну што, цмоку, зробіш нам апошнюю паслугу? Усё, што просіце, усё, што ў маіх сілах, схіліў той пачціва галаву. З табою хуткасці нам ніколі не параўнацца. Вось, каб пракаціць вас напаследак, дык я ж з радасцю, засмяяўся той так, ажно пар ноздрамі пайшоў. На развітанне кароль вельмі настойваў, каб юныя героі прынялі ўзнагароду ды дарагія падарункі. Яму цяжка было зразумець адмову, але ж Янка з Міланай не маглі зусім з гэтым з'явіцца дадому. Таму хлопец толькі прыняў пяшчотны пацалунак у шчаку ад Рэглы. А Мілана, яна падскочыла на дыбачкі, бо Сен-Мур быў вышэйшы з яе, і сама чмокнула засмучанага маладога караля. І адразу гэта сняло ўсе непаразуменні. Расстаючыся, госці папрасілі перадаць абдымкі ўсім, з кім яны не маглі развітацца уласна.
Закончыліся ўсе 3 кнігі. Я не магу, канешне, на сваім канале пра ўсё прачытаць, што ў гэтых кніжках, але я спадзяюся, што і вы, дарагія чытачы, і вы, паважаныя калегі-бібліятэкары, зверніце зараз увагу на гэтыя кнігі, бо яны гэтай увагі дастойны, скажу вам. А я дзякую вам за ўвагу, жадаю вясёлых летніх канікул і чытайце кнігі. І завітывайце на мой канал «Казкі на канапе». Да пабачэння, да новых сустрэч летам.